Калі Алеся Марченко разам з мужам пераехала ў новую кватэру, яны вырашылі, што ў іх сям'і абавязкова павінен з'явіцца кот. І не проста кот, а менавіта белы. Знайсці себе сябра па фотаробаце спачатку не ўдавалася, калі б не шчаслівы выпадак. І шчаслівым ён стаў у першую чаргу для кота Мішкі, якога з-за шматлікіх траўмаў ужо збіраліся усыпіць. Мне позвонила подруга, моя знакомая из горветстанции Пинска, как раз перед моим днем рождения. Она говорит, что у нас есть котик, но у котика очень тяжелая судьба. Он был весь у нас изломанный, со застарелыми открытыми переломами. У него такие глазки красивые были, ушки. Мы с мужем подумали, он говорит, ну пусть будет это тебе подарок на день рождения. У двары шматпавярхоўкі быў знойдзен кот з 2 перабітымі лапамі. З-за таго, што час быў страчаны, выратаваць лапкі ветэрынарам не ўдалося. Валанцёры вырашылі змагацца за жыццё кота. Спачатку вучылі жыць яго ў новым стане інваліда, а потым знайшлі яму нават сям'ю. На этого котика откликнулась семья в Германии. И он туда уехал после всех необходимых прививок и оформления документов. И сейчас мне присылают фотографии, радуют меня и видео. Гэтыя гісторыі завяршыліся хэпі-эндам, але ёсць яшчэ шмат вусатых сяброў, якія чакаюць свой шчаслівы фінал. Гаспадаром для гэтых жывёл можа стаць любы жадаючы. Для гэтага трэба проста звярнуцца ў групу «Абарона правоў жывёл Брэста» або патэлефанаваць па універсальным нумары 33 22 500. А можна проста быць неабыякавым да тых жывёл, што навокал. Крысціна Пратасавецкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».